Уладзімір і Марыя Лапата пазнаёміліся падчас вучобы ў педкаледжы. Пачуцці маладых людзей перараслі ў трывалы шлюб, якому ўжо 10 гадоў. Маці педагог-арганізатар рэчыцкай школы, тата працуе на метызным заводзе. Бацькі з дабром, разуменнем і патрыятызмам выхоўваюць сына Михаіла і дачку Міраславу. С папой пряники жуем. Сярод заняткаў, якія аб'ядноўваюць дружных калектыў, колка дроў, конны спорт і эстрадныя пастаноўкі. На конкурсе сям'я прадэманстравала свае захапленні ў фармаце нотнай мелодыі. Усе элементы нумара прасякнуты фамільнай тэматыкай і яе сімвалам – лапатай. Из всех семей отличается наша фамилия Лопата. И у нас в основном все подвязано под эту тематику. Лопатой скупы засыпаем, счастье, радость добываем, да. И угощение подготовили в виде лопаток. Лопатками будем добывать наши семейные сокровища. Не менш адказна да конкурсу падышлі і прадстаўнікі жыткавічаў. У сям'і Корж выхоўваюць выключна мужчынскую кампанію. Чацвёракласніка Александра і 5гадовых двайнятак Савелія і Яўгенія. Інсталяцыю аб сваіх кулінарных перавагах і рамястве каманда прадэманстравала на конкурсе падворкаў. Готовились, старались показать все наши увлечения. Это и декоративно-прикладное искусство, и плотничество, и наши достижения в фестивалях и конкурсах. Хотели осветить все, что мы умеем и делаем. Усяго на сцэне гарадскога цэнтра культуры сустрэліся 9 маладых сем'яў, якія перамаглі падчас раённых адбораў. У кожнай не менш як 2 дзіцяці і цэлая плеяда захапленняў. А таксама агульнае жаданне бавіць час разам і тварыць, нягледзячы на загружанасць. Я творческая личность. Я, в принципе, поднимаю вот этот весь колорит семьи, потому что я занимаю детей пением, дети видят это движение постоянное, поэтому мы и везде участвуем. Папа у нас рыболов заядлый. Бабушка, прабабушка даже, она раньше пела, получается. И как бы это пошло с поколения в поколение. Сейчас пою я, моя дочь теперь тоже поет. Конкурс арганізаваны ў 4 этапы. Пасля творчай візіткі нумары прысвечаныя патрыятычнай тэматыцы. Кожная сям'я распавяла аб сваіх продках, якія ваявалі падчас Вялікай Айчыннай, перажылі акупацыю або працавалі ў тыле. Еще один конкурс у нас был заочный. Наши семьи проводили трудовую благотворительную акцию. Каждый у себя в районе внес какую-то лепту в благоустройство своего родного края. Кто-то высадил аллею деревьев, кто-то отремонтировал лавочку, покрасил забор. Пераможцам абласнога конкурса і уладальнікам каштоўных прызоў стала сям'я Лапата з Рэчыцкага раёна. Уладзімір і Марыя удзячны ўсім, хто ім дапамагаў рыхтавацца. Коллектив, который окружает нас, команда, которая верит в нас, которая готовила нас, организации, в которых мы работаем, в наше участие тоже внесли вклад большой. Поэтому тоже спасибо всем спасибо. Другое месца атрымала сям'я Горбач з Мазыршчыны. Тройку прызёраў замкнула сям'я Качамазавых са Светлагорскага раёна. Прыз сімпатый гледачоў адправіўся ў чыгуначны раён Гомеля сям'і Равенка. Алеся Заяц, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».